Беспароднага сабаку абвінавачаная набыла 2 гады таму яшчэ шчанюком. Дала мянушку, аля і спачатку клапацілася. Пасля разыходжання з мінулым сужыцелем жывёлу пакінула яму, але прыходзіла выгульваць. Фатальнай датай для чатырохногага стала 15 жніўня 2024-го. 15 августа 2024 года обвиняемые совместно с сожителем, уже другим, находились в компании по общим интересам, где распивали спиртные напитки в квартире у знакомых. Там же находилась и собака. Спустя некоторое время обвиняемые вместе со своим сожителем покинули данную квартиру, обвиняемая взяла с собой и собаку. У стані моцнага алкагольнага ап'янення абвінавачаная выйшла на балкон 5павярхоўкі, трымаючы ў руках сабаку. Закурыла і тут жа паказальна разняла рукі. Жывёла паляцела ўніз. Паміж гэтымі дамамі сабака і памёр. Пасля таго, як упаў на зямлю, ён яшчэ нейкі час быў жывы, поўз, пераадольваючы боль і шукаючы дапамогі ў людзей. Інцыдэнт так бы і застаўся невядомым, калі б не відавочца сусед, які выклікаў міліцыю. Зараз ён знаходзіцца ў іншым горадзе, але аб здарэнні жыхары бліжэйшых дамоў памятаюць выдатна. Хорошая собачка, добрая, ласковая. Ну, это разве по-человечески. Издевательство над животными – это статья. Да и что женщина, тем более. Что это за женщина? Я считаю, что животных надо любить и жалеть. И за такие поступки, что надо жестоко наказывать. Правильно ли, что в Уголовный кодекс ввели статью за жестокое обращение с животными? Это давно надо было сделать. Животные, они себя не защищают. Как по-другому никак. Только человек может защитить. Жанчына з сужыцелем засталіся дома і ніякіх мер па пошуку жывёлы не прадпрымалі. Таксама, як і не адчынілі дзверы міліцыі, якая прыбыла па выкліку суседа. Аднак ад наступстваў крымінальных дзеянняў схавацца не ўдалося. Справа скончылася судом. Государственным обвинением с учетом общественной опасности совершенного преступления, наступивших последствий, отношения обвиняемых к содеянному, а также ее личности, запрошено максимально возможное наказание, предусмотренное за данное преступление, а именно арест сроком на 3 месяца. Также ей запрошено назначение принудительного лечения от хронического алкоголизма. Судом постановлен обвинительный приговор. Заабаронцы ўпэўнены, выпадак паказальны, аднак увогуле не адзіны. Прыняцце новага заканадаўства аб адказным абыходжанні з жывёламі – першы крок для дапамогі тым, хто не можа за сябе пастаяць сам. Только благодаря неравнодушному человеку, который оказался на месте данной ситуации, который не растерялся, позвонил, вызвал милицию, написал заявление, дал огласку. Неравнодушные люди смогли поддержать. Также поддержала СМИ, и только благодаря этому получилось привлечь данную особу к ответственности. Я считаю правильным решением ужесточение законодательства по отношению к жестокому обращению к животным, по безответственному отношению к животным. Абвінавачаная віну не прызнала, сцвярджаючы, што сабака з яе рук выпаў сам. Ад відэаздымкі адмовілася таксама. Зараз у жанчыны ёсць час падумаць над здарэннем за кратамі. Яе ўзялі пад варту ў зале суда. Нагадваем, пакуль прыгавор у законную сілу не ўступіў і можа быць абскарджаны і апратэставаны. Алеся Заяц, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».